У адкрытым акцыянерным таварыстве «Агракамбінат Мір» да будаўніцтва сенажна-сіласных траншэй падышлі грунтоўна. Сёлета тут запланавана пабудаваць 7 траншэй агульнай умяшчальнасцю 36 тысяч тонн. Тым самым прадпрыемства цалкам забяспечыць свае патрэбы ў якасным сенажы і сіласе. Агрокомбинат «Мир» специализируется по выращиванию говядины и по производству молока. В день продаем 40 тонн молока, за месяц продаем 800 бычков, в живом весе 400 тонн. Для этого необходимо большое количество качественного сенажа силоса. Для чаго і патрэбны добрыя сховішчы. Частка траншэй, будаўніцтва якіх пачалося яшчэ напрыканцы мінулага года, ужо не толькі гатовая, але і выкарыстоўваецца па прызначэнні. Тут нават прыдумалі уласны эфектыўны спосаб захоўвання сенажу, так званы мірскі вожык, калі кармы накрываюць тымі ж кармамі, толькі ў стрэч з плёнкі. Будаўніцтва сенажна-сіласных траншэй вядзецца і ў невялікіх сельскагаспадарчых арганізацыях. У закрытым акцыянерным таварыстве «Шчара Агра» пагалоўе крыху больш за 2000, таму і траншэя патрэбна толькі одна, але вопыт гэтай гаспадаркі цікавы па сапраўднаму гаспадарлівым падыходам. Мы использовали при строительстве траншеи бывшее употребление материалы, свои плиты перекрытия, трубы. Дзякуючы гэтаму гаспадарка змагла не толькі удвая паменшыць кошт будаўнічых работ, але і павялічыць умяшчальнасць траншеі з 2 до 5 тысяч тонн. Уже на сегодняшний день имеем 159 сенажно-силосных траншей в количестве на 320 тысяч тонн. Это недостаточное количество. Для Барановичского района нам для полного обеспечения нужно построить 36 штук объемом 100 тысяч тонн. Должны на 1 октября эту работу завершить. Для того, каб забяспечыць кармамі ў зімне-стойлавы перыяд 56 тысяч галоў жывёлы, у Барановіцкім раёне сёлета плануецца нарыхтаваць 150 тысяч тонн сенажу. І менавіта ад таго, наколькі якасна будзе ажыццяўляцца закладка кармоў, непасрэдна залежаць будучыя прыбаўленні ў вазе і надоі. Алена Ракуць, Людмила Салдзіна, Миколай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брест».